Хваленый Иисус Христос. Дорогие дети, вітаю всіх сердечно на нашей катехезе. На початку я вам хочу представиться. Меня зовут отец Павел Леміх, я миссионер-облад Марии Беззаганной. Працюю в Мінську у парафії у Зеленому Лугу, парафії святих Петра і Павла і святого Євгена де Мазенот. Вітаю всіх ще раз сердечно і запрошую вас, каб супольно тепер każdy z nas pomalił się do Ducha Świętego. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Duch Święty, przyjdź ze swojej mocy, ze swoim światłem, oświeci nasze rozumy, oświeci nasze serca, kab my, jak dzieci Bożie, umieli przyjąć słowa Pana Jezusa u nasze życie, zrozumieć Bożą prawdę. Amen. Сегодня тема нашей катехезы, можно сказать, что это самое великое несчастье у житті человечества и у житті кожного человека. Тема нашей катехезы сегодня это грех. Хочем зрозуміти, чим он з'являється, что мы называем грехом и какие есть грехи. На початку припомним себе, чтобы уже учили и навчилися 7 святих сакраментів. Особливим чином цікавить нас сакрамент хресту і сакрамент покути і поєднання. І так само 10 Божих заповідей. Сакрамент хресту. Ви навчилися, що хрест змиває з чоловіка грех першородний. А коли чоловік дорослий, приймає святий хрест, тоді змиває з його так само усі грехи, які чоловік учинив за своє життя. А сакрамент покути і поєднання приходимо, каб зустрітися з Божою милосердністю, визнати усі наші грехи, шкодуємо за їх, і Бог нам пробачає. Чим же з'являється грех? Так само хочу, щоб ми припомнили Початок створення світу. Пан Бог сотворив Адама і Єву, перших людей, і помістив їх у саді Еден, називаємо його. І хочу вас запитатися, як ви думаєте, скільки заповідей було у перших людей? Ми маємо 10, так як ви навчилися, дадених нам від Пана Бога. А скільки було у раї заповідей? Що Пан Бог сказав? Подкажу вам. Пан Бог сказав до Адама і Єви, показуючи на всі древи, вельми много пригожих древ з добрими плодами, які можна було їсти, говорить, усього можете їсти, з усіх цих древ. Тільки з древа познання добра і зла не можете їсти плодов, бо напевно помрете. І що здарилося в раї? До Єви прийшов змій, шатан. Змій у Біблії – це образ Злого Духа, бо злий дух небезпечний. І змій на землі, ведаем, коли така ядовитая змея укусить человека, то что станется? Человек помирает. И так само злый дух пришел у рая до Евы и пытается: «Ці Пан Бог заборонив вам їсти з усіх древів». Посеяв у серці чоловіка сумнівання, а Єва відказує: «Ні, тільки з древа познання добра і зла не можемо споживати». А говорить: «Бо помрем». А злий дух говорить: «Ні, не помрете, коли ви з'їсте цей плод, то познаєте добро і зло і будете як Бог ведать добро і зло». Будете як Бог. І що люди вчинили? Послухали голосу Злого Духа, а не послухали голосу Бога, Його заповіді. Ведаємо, що сталося. Єва з'їла плод, дала своєму мужу Адаму, і познали, що вони голі, сховались від Пана Бога. Пан Бог шукав їх,
размаўляў з імі, і за кару былі выгнаныя з раю, страцілі ласку прабываць перад Божым абліччам. Выгнаў Пан Бог з раю, паставіў анёла на ўваходзе, брамы раю закрыліся, і чалавек сам ужо не мог вярнуцца ў рай. Страцілі асвячальную ласку. І гэта быў першы грэх, называем яго грахом першародным. Не паслухаліся, вялікая трагедыя. Кожны грэх – гэта непаслухмянасць. Не хачу слухаць. У нашым жыцці ёсць так, што ёсць розныя правілы і нашы абавязкі. Дома, у школе, калі хтосьці з'яўляецца міністрантам, таксама ёсць у касцёле правілы, якія трэба выконваць, каб наша літургія выглядзела прыгожа. Трэба іх спаўняць, трэба іх слухаць. Тады гэтыя правілы і абавязкі у нашых дамах, у школе, у касцёле, яны ўсе служаць дабру нашаму, іншых, калі мы іх слухаемся. А часамі бывае, што не хочам слухацца нашых бацькоў, настаўнікаў, пробашча ў касцёле. Становімся непаслухмянымі. Раскажу вам гісторыю Яна. Выходзячы з дому, мама сказала Яну, які павінен быў вучыцца да кантрольнай работы, каб сядзеў і вучыўся, і забараніла яму гуляць у гульню ў камп'ютары. Калі толькі мама выйшла з дому, Ян адразу сеў за камп'ютар, уключыў гульню і гуляў да таго моманту вельмі доўга, пакуль мама не вярнулася з працы. Прыйшла і убачыла, што яе сын ёсць непаслухмяны. За кару атрымаў забарону праз увесь тыдзень нават падыходзіць да камп'ютара, уключаць яго, забараніла яму гуляць, і што сталася далей? Не паслухаў мамы, не вучыўся, і на наступны дзень у школе атрымаў дрэнную адзнаку, якую трэба было пазней направіць. Непаслухмянасць справіла, што зрабілася маленькая трагедыя ў жыцці Яна. І з грахом ёсць падобна. Часамі, ведаеце, ёсць такія розныя цукеркі, якія выглядаюць вельмі прыгожа, а калі мы іх адкрыем і з'ядзім, аказваюцца несмачнымі. Ёсць такія нават шыпучкі, якія, калі з'ядзім, вельмі кіслыя. І так ёсць з грахом. Вельмі часта ён прываблівае чалавека, але калі чалавек ужо зграшыць, яго, можна сказаць, душа і сэрца напаўняецца такім квасам, кіслатой, чалавек становіцца вельмі сумным. Што гаворыць нам наш катэхізм пра грэх? Чым ён з'яўляецца? Грэх – гэта свядомае і дабравольнае парушэнне Божых запавецяў альбо касцёльных наказаў. Як можам саграшыць? Саграшыць можам думкаю, словам, учынкам і занядбаннем, тое, што кажам на пачатку святой імшы. Хочам зразумець, што гэта значыць, што можам грашыць свядома і дабравольна. Пан Бог даў кожнаму з нас розум. Мы думаем, разумеем многія рэчы, пазнаём добро і зло, расцём, і наш розум развіваецца, атрымліваем веды, ведаем усё больш і больш. Таксама мы ведаем ужо, што такое сакраменты, пазналі 10 Божых запаведзяў і іх разумеем. Дар розуму дазваляе нам ужываць нашай свядомасці. Гэта значыць, што я ведаю, што добра, што зло, і разумею, што гэта добро, а гэта зло, ужываючы свайго розуму, таго, што даў мне Пан Бог. А што азначае добравольна? Апроч розуму, кожны чалавек, створаны праз Пана Бога, атрымаў свабодную волю. Гэта значыць дар таго, што мы можам выбіраць. Можна сказаць проста: хачу, не хачу, зраблю, не зраблю, папросту хачу. І калі мы грашым, то адбываецца так, што я разумею,
што гэта дрэнна, што гэта будзе грэх, але ўсё роўна хачу гэта зрабіць, выбіраю добравольна. Прыклад ёсць такі, можна са святой імшой. Запаведь кажа нам святы дзень святкаваць. Кожны католік абавязаны ў сумленні ў нядзелю і наказаныя святы абавязковыя ўрачыстасці прысутнічаць, удзельнічаць на святой імшы. І калі нічога не перашкаджаець, і чалавек не ідзе на святую імшу, то грашыць. Гэта так, што я, напрыклад, у нядзелю ведаю, што маю абавязак удзельнічаць у святой імшы. Разумею, што калі не пайду, гэта будзе грэх сваім розумам. І не хачу ісці з лені, напрыклад, і не іду ў касцёл. Нічога мне не перашкаджаюць, папросту не хачу. Свядома і добравольна чалавек падае тады ў грэх. І хачу вас запытацца, ці думаеце, што ўсе грахі яны аднолькавыя? Думаю, што многія з вас ужо ведаюць, што грахі не аднолькавыя. І так як вучыць нас катэхізм, што ёсць грэх смяротны, цяжкі яго называем, і грэх лёгкі. Грэх смяротны, цяжкі – гэта свядомае і добравольнае парушэнне Божай запаведзі у важнай справе. Гэта так. Дам вам прыклад такі. Напрыклад, калі чалавек падманваюць. Падманваць можна па-рознаму. І часамі ёсць важныя справы, калі чалавек падманваюць. Напрыклад, калі ў мяне ёсць тэлефон і хачу яго прадаць. Але ведаю, што мой тэлефон, ён сапсаваны, але хачу на ім зарабіць. І гавару, што гэты тэлефон самы найлепшы, вельмі добра працуе, падманваю. І прадаю такі тэлефон чалавеку, які думаюць, што ён сапраўды вельмі добры, будзе добра працаваць. Я яго падманваю, ён плаціць мне грошы столькі, сколькі гэты тэлефон не каштуе. І я яшчэ у гэтай сітуацыі не толькі падманваю у важнай справе чалавека, я яго яшчэ абкрадаю, бо гэты тэлефон, які яму прадаў праз падман, ён столькі не каштуе. Гэта ёсць грэх цяжкі, калі я свядома і добравольна парушаю Божую запаведь у важнай справе. І што чыніць грэх смяротны, чаго я так называю, цяжкі грэх? Ён разрывае нашу еднасць з Панам Богам, і чалавек траціць асвячаючую ласку, якую Пан Бог даў яму на святым хросце. Праз грэх цяжкі, смяротны, Божае жыццё ў нас пагасаіць. Яшчэ будзем далей гаварыць, каб зразумець праз вобразы больш і больш, чым з'яўляецца грэх смяротны, а чым лёгкі. А грэх лёгкі – гэта, напрыклад, у сітуацыі падману, калі мой сябар клічыць мяне пайсці пагуляць у футбол, але мне папросту не хочацца, і каб ён адчапіўся, я кажу, што вельмі дрэнна сябе адчуваю, я захварэў і не магу выйсці з табой пагуляць. Падманваю. Гэта зло, гэта грэх, свядома і добравольна яго падманваю, каб ён ад мяне адчапіўся. Але гэта грэх лёгкі, таму што у гэтай сітуацыі эта справа, можна сказаць, не такая паважная, бо і не мой сябар вельмі не церпіць, і іншыя сябры, і я таксама не цярплю з гэтага поводу, але заўсёды гэта ёсць грэх. Свядома і добравольна падманваю другога чалавека. Тады гэты грэх называем лёгкім. Што дзеецца з намі, калі мы падаем, робім грэх цяжкі, смяротны? Паглядзіце, кожны з нас на нашым святым хросце атрымаў такую свечку. Можа, на вас
ваша свечка Святого Хросту ёсць дома, знайдзіце яе, паглядзіце, і калі запалім огонь, Пан Бог такі огонь ласки запаліў у наших сэрцах, асвячальнай ласки падчас Святого Хросту. І калі мы, маючы асвячальную ласку ў сабе, жывём і са сваёй слабасці робім лёгкія грахі, гэта тады дзеецца вось так, што калі робім лёгкі грэх, гэтае святло, можна сказаць так, задуваем, але яно не пагасаюць у нас, не знішчаюць ласкі асвячальнай, гарыць далей у нас, раніць Божую любоў, але яно ўсё ж такі ёсць. І ведаеце, калі паставім свечку, і яна так прыгожа гарыць, то можам нават чытаць кніжку пры ёй. А калі будзе, напрыклад, якісь вецер, і наш огонь будзе мігатаць, ведаеце, што пры такім мігаючым агні вельмі цяжка нам чытаць. І што дзеецца, калі мы робім цяжкі грэх, грэх смяротны? Божае святло, асвячальная ласка ў нашых сэрцах патухаюць. Не маем яе, трацім Божую асвячальную ласку. І патрэба нам тады прыйсці да добрага Бога, да міласэрнага Айца, да святой споведзі, вызнаём нашыя грахі, якія мы ўчынілі, Бог нам прабачае, мы за іх шкадуем, хочам направіць зло, якое чынім, і у нашых сэрцах загараецца Божае святло, асвячальнае, атрымоўваем яе. І яшчэ далей хочам яшчэ глыбей зразумець, што адбываецца, калі мы робім грэх. На Святым Хросце наше сэрца стала вось такім. Пан Бог абмыў нас з граху першароднага, і атрымалі мы ўсё такое белае, можна сказаць, такое прыгожае, чыстае сэрца. І калі в нашым жыцці мы чынім грэх, чынім зло, выбіраем і чынім розныя грахі, і лёгкія, падманваючы, крыўдзячы Пана Бога, крыўдзячы наших блізкіх, супраць любові Бога і бліжняга, наше сэрца становіцца брудным. І ёсць нават такія грахі, якія, можна сказаць, ламаюць нашае сэрца. Праз наш выбар зла, граху, свядомы, добравольны, наше сэрца нішчыцца, рвецца, становіцца параненае. І калі мы, учыніўшы грэх, розныя грахі, і лёгкія, і цяжкія, асабліва цяжкія грахі, якія раняць, ламаюць нашае сэрца, прыходзім да Пана Езуса падчас сакраменту пакуты і паяднання, вызнаём усе нашыя грахі шчырым сэрцам, Пан Бог нам прабачаець, лечыць таксама нашыя сэрцы у сакраменце пакуты і паяднання, называецца сакрамент аздараўлення, дакранаецца да нашых сэрц і даець нам новае сэрца, сэрца прыгожае, здольнае любіць Пана Бога і бліжніх. І яшчэ далей хочу вам расказаць пра Святы Хрост. Кожны з нас, хто быў ахрышчаны, падчас Святого Хросту, так як атрымаў свечку, таксама атрымаў белую шату. Запрашаю вас, каб запытацца вашых бацькоў, дзе ёсць ваша шата са Святого Хросту, прыгожая белая шата. І тады мы пачулі, кожны пачуў сваё імя, ты стаў, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясі яе незабруджанай у жыццё вечнае.
кожны з нас атрымаў такую белую шату на святым хросце. Можете запытаць таксама вашых бацькоў, дзе яна, так як пра свечку, так пра нашу белую шату. Пачулі мы тады словы, каб ісці і каб наша душа была не забруджаная. Чым з'яўляецца грэх, зараз яшчэ глыбей зразумеем. Атрымалі мы нашу белую шату, наша душа перыгожая, чыстая на святым хросце. Сталіся мы дзецьмі Божымі, а грэх гэта заўсёды бруд. Паглядзіце, калі чалавек грэшыць, то брудзіць сваю душу. Наша душа становіцца праз грэх брудная. А ёсць грахі, цяжкія грахі, якія пазбаўляюць нас ласкі Божай. І можна сказаць, што гэта шата, чыстая шата, атрыманая на святым хросце, з нас ёсць здзіраная. Падаем у грэх, пазбаўляем нашу душу чысціні. І калі мы прыходзім да святой споведзі, вызнаём наши грахі і слабасці, аддаёмся Божай міласэрнасці, Езус абмываюць нашу душу з нашых грахоў, з нашых слабасцей і даець нам ласку сваю, ласку асвячальную, даець нам новае жыццё, здольнасць жыць у еднасці з Богам, нашымі блізкімі, здольнасць любіць, даець нам назад шату. І мы стараемся, каб ісці далей праз наше жыццё, не брудзячы нашай шаты, якую атрымоўліваем ад Пана Бога. Яшчэ паўторым, дарагія дзеці, нашу катэхезу. Што такое грэх? Кожны грэх – гэта непаслухмянасць. Грэх скіраваны супраць любові Бога і бліжняга. Грэх – гэта свядомае і дабравольнае парушэнне Божых запаведзяў альбо касцёльных наказаў. Не ўсе грахі аднолькавыя. Ёсць грахі смяротныя, цяжкія, і грахі лёгкія. Смяротны грэх, цяжкі грэх – гэта свядомае і дабравольнае парушэнне Божых запаведзяў у важнай справе. Гэты грэх разрываюць еднасць паміж намі і Богам і пазбаўляюць нас асвячальнай ласкі. Трацім, губляем ласку асвячальную. Лёгкі грэх, ён раніць любоў Божую, раніць нашае сэрца, але не разрываюць еднасці і не знішчаюць ласкі асвячальнай. І бываецца так, што кожны з нас, калі мы робім много лёгкіх грахоў, нам тады лягчэй упасць, зрабіць грэх цяжкі. Апостол Павел гаворыць, што кожны, хто чыніць грэх, гэта нявольнік граху. Хто такі нявольнік? Гэта раб. І, напрыклад, калі чалавек пастаянна падманваюць, адзін раз, другі, пяты, дзесяты, становіцца нявольнікам гэтага граху, бо ўжо сам не ведаець, каму што казаў, каго і калі падмануў, жывець пастаянна ў падмане. Ужо не можаце станавіцца, стаўся нявольнікам граху. І патрэба нам Пана Езуса, які здымаюць з нас кайданы і даець нам свабоду. Праз тое, што ён памёр за нас на крыжы, аддаў сваё жыццё за кожны наш грэх. Даець нам свабоду, даець нам чыстае, прыгожае сэрца, здольнае любіць. Давайте супольна памолімся да нашай Маці Марыі, просячы яе заступніцтва, каб мы жылі ў святасці, каб мы жылі з чыстым сэрцам. Праз яе рукі занясём таксама нашыя малітвы да Бога, каб быць святымі, каб не парушаць Божыя запаведзі,
ягоныя наказы. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословенная ты між жанчынамі і благословены плод улодня твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. И еще наконец, дорогие дети, хочу вам дать задание, хатнее задание. Как вы открыли свою Библию, 15 раздел Евангелия Святого Луки, сами с вашими батьками прочитали приповедь про милосердного Отца и поразважали над тем, что отбывается, когда мы приходим до святой споведи. Это заўсёды наше вяртанне до добрага Отца, які нас заўсёды притуляет до свайго сэрца. Усяго вам добрага, пахвалёны Езус Христос.